Калі згадаць пра непрадбачаны ўплыў польскай супольнасці ў Францыі, ці пра тое, што інжынеры не чакалі, што сігнал польскага радыё будзе такім моцным, што ён дасягне так далёка. А такіх выпадкаў у маёй працы апісана шмат. Я памятаю, як пісала пра слухачоў, існавалі нават клубы слухачоў праграмы для замежных. Słuchaczy programu dla zagranicy. Радыё гэта таксама людзі, не толькі журналісты, але і інжынеры, тэхнікі, спікеры. Рэпартажу польскага радыё. Гэты жанр яна называе сутнасцю радыё. Właśnie taki На маю думку, гэта сутнасць радыё, такія сустрэчы. У кожнага ёсць магчымасць ці смеласць пазнаёміцца з іншым чалавекам, незнаёмцам у сабе, кожны дзень. І рэпартаж дае такую магчымасць, бо слухач можа пачуць праўдзівую гісторыю. І магчыма не толькі пра добрыя рэчы, якія адбываюцца ў жыцці галоўнага героя, але і пра цяжкасці. Бо я думаю, што варта гаварыць і пра складаныя моманты, бо яны таксама нас аб'ядноўваюць. Радыё мне настолькі блізкае, што я хацела б, каб ідэя радыё заставалася жывой і шанаванай, бо гэта будуе чалавечнасць. Doceniana, bo to też buduje ludzkość. Гаварыла Бажэна Навіцка. Сёння польскае радыё для замежжа транслюе свае праграмы на англійскай, беларускай, нямецкай, рускай, украінскай, польскай мовах. Штодзённа